Усім прывітанне яшчэ раз. Мы працягваем наши размовы са студыяй Еўрарады, абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і вось сёння у такі час, але даводіцца прывыкаць, плаваючы графік нашага эксперта. І добра, што ўсё ж таки знаходзім магчымасці сумясціць наши варыянты з эфірамі. Такім чынам гісторык, палітычны аглядальнік Александр Фридман. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Ну, з іншага боку, пятніца вельмі такі нават добры для эксперта дзень, асабліва вось абед, другая палова, там ужо глядзіш ужо фактычна і выходныя, і можна аналізаваць усё, што здарылася за тыдзень. Целая поляна такая, інфа на год, выбирай, что хочешь. Дарэчы, что было, на ваш погляд, основное? И тут как бы я не беру, может быть, два варианта. С беларускай тэматыкай тым ці іншым бокам звязаная, а можа и не звязаная. Ну, то есть, другі бок, это не звязаная, ввогуле такое основное у свеце, что адбылося, на ваш погляд. Вот такі каротенькі дайджест. Ну, калі мы ўсё ж таки паглядзім на сусветныя падзеі, то я бы ўсё ж таки вылучыў бы тое замярэнне альбо перамір'е, хутчэй вось так будзе сказаць, паміж Ізраілем і Хезбалой, тое, што там баявыя дзеянні, ну, на дадзены момант фактычна спыніліся, там яны спыніліся ў Сірыі, яны пачаліся, то бок Блізкі ўсход, канешне, тое, што было і працягваецца на Блізкім усходзе, гэта, напэўна, адна з галоўных сусветных падзеяў. Калі ўсё ж таки прыйсці бліжэй до Беларусі, то мне падаецца, што гэта не саміт АДКБ, у якім удзельнічаў Лукашенко, і таксама не візіт Лукашэнкі у Пакістан. Я думаю, што закранем яшчэ гэтыя тэмы. Больш важным мне падаецца тое, што адбываецца зараз ва Ўкраіне і вакол Украіны. І тая эскалацыя, на якую робіць стаўку Расійская Федэрацыя з аднаго боку, з другога боку тое прызначэнне, якое зрабіў Трамп з генералам Келахам, які будзе адказваць за магчымыя перамовы ва Ўкраіне альбо за украінскі напрамак, тыя публікацыі, якія былі ў гэтым кантэксце, пра розныя погляды на то, як можа выглядаць вось гэтыя перамовы вакол Украіны. Гэта, мне падаецца, для беларускім кантэксце асабліва важным, бо ад зыхода гэтых перамоваў, ад таго, ці адбудуцца яны ўвогуле, спыняцца баявыя дзеянні на тэрыторыі Украіны, не спыняцца, пачнецца наадварот новы віток эскалацыі, альбо, ну, што значыцца пачнецца, яна ідзе так не спыняючыся. Гэта ўсё для Беларусі, як для прыфрантавой дзяржавы, вельмі важна, бо ад гэтых падзеяў залежыць і лёс Беларусі, залежыць, ці перакінецца вайна на тэрыторыю Беларусі, ці будзе беларуская армія удзельнічаць у баявых дзеяннях. Так што ў гэтым сэнсе украінская тэматыка, яна, мне падаецца, па-ранейшаму галоўнай. Ну, гэта калі, ну, хаця ў прынцыпе тут звязана і адно і другое. Давайте, калі ўжо так праанансавалі, вы так вельмі настойліва прапаноўвалі тэму Пакістана. Чым яна цікавая? Яна цікавая, па-першае, што Лукашэнкі гэты візіт ён атрымаўся, бо Лукашенко гэта не той палітык, які там працяглы час праводзіць за мяжой, для якога нейкія візіты з'яўляюцца абсалютна нармальнай звычайнай гісторыяй. Так, у Расійскай Федэрацыі ён звычайна бывае, а вось накіравацца ў іншую краіну, а гэтым разам гэта была сапраўды сур'ёзная краіна, такое бывае, ну, Лукашэнкі не так часта. То бок тое, што гэты візіт увогуле адбыўся, і што Лукашэнку там прымалі на высокім уровне, прычым прымалі і на дзяржаўным уровне, і былым прэм'ер-міністр Шарыф прымаў яго таксама на прыватным узроўні, то бок гэта Лукашенко можа запісаць сябе ў актыў. Тое, што прапаганда з гэтага візіту зрабіла, ну, гэта было чакана, ну, яны заўсёды гэта робяць, калі нешта такое адбываецца. Так што ў сэнсе піяру, у сэнсе публічнасці, гэты візіт, ён, канешне, дасягненне Лукашэнкі. Практычных вынікаў там пакуль канкрэтных няма. Там было шмат абяцанак, што там будуць паглыбляць адносіны, там паглыбляць адносіны, эканамічныя адносіны, но да гэтага
пакуль нічога канкрэтнага няма. Калі будуць вынікі, калі будуць падпісаны кантракты, будзе іншая гісторыя. Канешне, вельмі забаўна было назіраць, як Лукашенко там сябе паводзіў у Пакістане, калі ён даваў парады пакістанскаму кіраўніцтву. Ну гэта выглядала абсалютна недарэчна. Калі мы параўнаем две краіны, па-першае, Пакістан гэта вялікая краіна, велізарная краіна, у эканамічным сэнсе не вельмі паспяховая, у палітычным сэнсе там не зусім нетрывалая сітуацыя, але ўсё ж такі гэта паўнапраўны медглід, член, так бы мовіць, ядерного клуба. І это ядерная держава. Ядерная держава, якая ёсць ядерная зброя, у якой у Беларусі, ну, са сваёй жа няма, відавочна, ёсць завезеная з Расіі. Так, но вось Лукашенко, які там прыязджае як такі палітычны кіраўнік велізарнай дзяржавы, нібыта дае там пакістанцам парады, як яны сябе павінны паводзіць, вось, хто там у іх сябры, хто ў іх ворагі. Ну, гэта выглядала абсалютна недарэчна. І тут, мне падаецца, Лукашенко ці не зразумеў, дзе ён знаходзіцца, альбо не пажадаў зразумець, дзе ён знаходзіцца. Так сябе паводзіць у такой краіне, як Пакістан, абсалютна недарэчна. То бок, падсумоўваючы, тое, што Лукашенко ўвогуле там быў, гэта поспех для беларускага МЗС, як гэта яны могуць запісаць сабе ў актыў. Што тычыцца практычных вынікаў, ну, паглядзім. Я, шчыра кажучы, не думаю, што там будзе нейкае такое шчыльнае супрацоўніцтва. Калі паглядзець яшчэ, вось, напэўна, на геапалітычны кантэкст, то тут, вядома, Лукашенко закранаў гэта таксама падчас гэтага візіту, канфлікт паміж Індыяй і Пакістанам. Я думаю, што ў Індыі асабліва уважліва назіралі за гэтым лукашэнкаўскім візітам. Вось, тое, што ён там падкрэсліваў гэтую прыязнасць, нават паміж словаў там была і пэўная крытыка ў адрас Індыі, ну, напэўна, гэта звязана з пазіцыяй Кітая, бо у канфлікце паміж Індыяй і Пакістанам Кітай знаходзіцца відавочна на баку Пакістана і разглядае Індыю як свайго суперніка і канкурэнта. Так што Лукашенко тут трошки умяшаўся ў азіяцкую геапалітыку і зрабіў шэраг, ну, не самых удалых, я б сказаў так, выказванняў. Ці гэта будзе мець нейкі ўплыў? Ну, паглядзім. Я думаю, што ў свеце даўно ўжо прызвычаіліся, што да слову Лукашэнкі не трэба ставіцца так асабліва уважліва, што словы Лукашэнкі — гэта толькі словы. Ну да, паглядзім там, пачынаючы, як звярнуў увагу былы дыпламат Павел Мацукевич, пачынаючы з таго, што гэта быў такі афіцыйны візіт і пратакольныя патрабаванні да той же самай вопраткі вельмі сур'ёзныя. І у адпаведнасці з гэтымі пратакольнымі патрабаваннямі былі апранутыя і так сустракалі Лукашенку прадстаўнікі Пакістана. А этот вот там кульгаючы, нешта там спусціўся з трапа самалёта у гэтым сваім бомберы і гэтак далей. Ну, што таксама было ўспрынята у такім пратакольным аспекце як, ну, зневажлівае стаўленне да прымаючага боку. Ну, бачыце, быў яшчэ і працяг, пачаў з бомбера, працягнуў сваімі парадамі з іншага боку. А дзе куды б ён не прыехаў, дзякуй Богу толькі што не шмат тых візітаў апошнім часам, дзе абыходзілася без таго, каб ён не сунуў свае 3 капейкі з парадамі ў іншы манастыр. Манголію прыгадаць хаця бы. Так, ну там, да, канешне, у свеце прызвычаіліся да гэтай экзотыкі Лукашэнкі. Лукашенко ў пэўным сэнсе, сённяшні Лукашенко, яго, напэўна, можна з познім Кадафі параўнаць, які таксама паводзіў сябе, ну, досыць, назовем гэта так, дыпламатычна экстравагантна падчас сваіх візітаў. Ну, таксама і паводзіць сябе Лукашенко. Я думаю, што ён ужо даўно асабліва не задумваецца пра тое, як ён выглядае, як ён успрымаецца. Ну, можа, ён яшчэ і сочыць нечым, калі ён едзе ў краіны, ад якіх ён сапраўды залежны. Я маю на ўвазе Расійскую Федэрацыю і Кітайскую Народную Рэспубліку. Ну, там трэба сябе паводзіць, там Лукашенко зусім у іншым модусе. Там ён імкнецца нагадзіць гаспадарам і імкнецца паказаць, што вось ён іх так паважае, што ён такі добры, паўтарае іх словы. Тут у Пакістане быў такі пэўны мікс. З аднаго боку, гэта быў ужо тыповы Лукашенко, які вядомы апошнім часам, які вось такі сталы палітык з велізарным вопытам, які тут дае розныя парады, як гэта было
гэта было, але былі такія спробы паказаць, наколькі яму важны, наколькі яму падабаецца Пакістан. І дарэчы, розныя заявы, якія ён рабіў, яны выклікаюць пытанні. Вось з таго, што распаўсюдзіў Пул першы, там, напрыклад, былі разважанні Лукашэнкі наконт знешняй палітыкі. Там ён падкрэсліў, што паміж Пакістанам і Беларусю няма нейкіх спрэчак, нейкіх канфліктаў, што яны на розныя пытанні сучаснасці глядзяць аднолькава. І ў якасці прыкладу ён прывёў палестынска-ізраільскі канфлікт і пытанне Палестыны. Но тут узнікае сапраўды пытанне, а што значыцца аднолькава? Вось Пакістан увогуле не прызнае існаванне дзяржавы Ізраіль і праводзіць радыкальную антыізраільскую палітыку. Ну пра што тут можна казаць? Гэта значыць, што і ў Лукашэнкі таксама такі ж погляд на дзяржаву Ізраіль. Ну пакінем гэта пытанне адкрытым. Што тычыцца там канфлікту ў Кашміры, пра што таксама была там размова трошки. Ну там таксама заявы Лукашэнкі былі не вельмі зразумелыя. Іх можна таксама інтэрпрэтаваць такім чынам, што ён падтрымлівае пакістанскую пазіцыю і выступае супраць Індыі. Наконт Індыі там была крытыка наконт супрацоўніцтва, ваеннага супрацоўніцтва, асабліва паміж Індыяй і Злучанымі Штатамі. Так што там былі досыць недарэчныя заявы. І што мне яшчэ, канешне, было цікава за гэтым назіраць, калі Лукашенко у сваіх прамовах даказваў, шмат разоў паўтараючы, як шмат Беларусь можа зрабіць для Пакістана. Што мы вам тут і гэтыя тэхналогіі можам прапанаваць, і гэта мы вам можам прапанаваць, і гэтак далей. І ўзнікае такое пытанне, ну добра, калі ты знаходзішся ў афрыканскіх краінах, ну, напрыклад, у экватарыяльнай Афрыцы, і так паводзіш сябе, ну так, там сапраўды з тэхналогіямі нядобра выглядае. Ты можаш зацікавіць і сказаць, вось у мяне так усё сучаснае такое, я магу вам дапамагчы. А Пакістан гэта ўсё ж такі, ну это іншы ўзровень. Гэта дзяржава, якая валодае ядзернай зброяй. І яшчэ вось такія рэчы там казаць, што вось мы вам і гэтыя тэхналогіі можам паставіць, ну а ад вас можам атрымаць тэкстыльную прадукцыю, ну гэта выглядае, шчыра кажучы, не вельмі. А калі взять пакістанскі бок, я думаю, ну што можа цікавіць пакістанцаў перш за ўсё ў Беларусі? Думаю, што зброя і розная ваенная вытворчасць. Прычым цікавіць іх, напэўна, не беларуская, канешне, зброя, а тое, што можна набыць з Расіі праз Беларусь. Бо Пакістан гэта сапраўды вельмі мілітарызаваная дзяржава, і дзяржава, якая уцягнута ў розныя канфлікты, дзяржава з велізарнымі палітычнымі амбіцыямі і з такой схільнасцю вырашаць, імкнуцца дасягнуць гэтых амбіцый, у тым лікам і ваенным шляхам. Так што ў гэтым сэнсе можа Лукашенко як пасярэднік паміж Ісламабадам і Масквой, ён можа быць цікавым. У астатнім, канешне, я тут нейкіх велізарных перспектываў не бачу. Ну, яшчэ быў такі цікавы момант, я зараз прыгадалася ў прапагандзе, што там гаворка ішла пра адмену візавага рэжыму паміж Беларусю і Пакістанам, і наколькі гэта можа быць важна для турыстаў з Беларусі. Ну, Пакістан не лічыцца асабліва бяспечнай краінай. Я, шчыра кажучы, мне цяжка сябе ўявіць, што зараз вось тысячы турыстаў з Беларусі вырашаць для сябе, што трэба накіравацца ў Пакістан. З іншага боку, Пакістан можа быць цікавы для Беларусі, бо, вядома, ёсць міграцыя з Пакістану у еўразвяз. Ёсць людзі, якія імкнуцца патрапіць з Пакістана, і потым яны падаюць на статус палітычных уцекачоў. Так што, калі беларускія ўлады пажадаюць для сябе арганізаваць новы вялікі міграцыйны крызіс, то гэта можна будзе зрабіць і з дапамогай Пакістана, тым больш, што ў тым жа Пакістане хапае афганскіх бежанцаў, якія жадаюць патрапіць у Европу. Так што можна арганізаваць пры жаданні транспартыроўку уцекачоў і
працягнуць з новым міграцыйным крызісам. Ну тым больш што ў Пакістане ўсё ж таки палітычныя вязні таксама ёсць, палітычны пераслед таксама ёсць, і дарэчы вось якраз таки супаў візіт з пратэстамі, якія адбываліся ў Пакістане, як тут у нас піша вось Вожык Патрыёт, пратэсты ў Пакістане такімі флешбэкамі для Лукашэнкі сталі. Таму тут з аднаго боку вот как бы згодны з вами, што могуць наладзіць альбо несвядома, альбо свядома такі маршрут для пакістанскіх уцекачоў у Еўропу. З другого боку, дарэчы, вот як вам падаецца, наколькі ўсё ж таки закранула псіхіку Лукашэнкі вось гэтая карцінка на вуліцах у пакістанскіх Ісламабада? Ну, закранул. Ну, я не ведаю, конечно, что там Лукашенко з гэтага пабачыў, но відавочна ён пра гэта даведаўся. Там таксама з тых відэо, якія з'явіліся ў пулі першага, там ёсць одно відэо, дзе Лукашенко імкнецца закрануць гэтае пытанне, пачынаецца з гэтай тыповай гісторыі, што вам трэба ўтрымаць краіну і іншае. Ну, Лукашенко, дзе б ён не быў, там усім трэба ўтрымліваць краіну і слухаць ягоныя парады у Зімбабве, у экватарыяльнай Афрыцы, там у Азербайджане, дзе заўгодна. І там ён закрануў гэтыя падзеі. І там была, мне падаецца, прыкладна такая формулёўка: тое, што не павінна было адбыцца, тое, што у вас адбываецца і не павінна было адбыцца, ну вось нешта такое. Нават у гэтай формулёўкі ён вырашыў такія тэрміны, як пратэсты, і не выкарыстоўваць. Увогуле не выкарыстоўваць, бо яму гэта непрыемна. Ну, вось так атрымалася такая іронія лёсу, што вось Лукашенко жадаў атрымаць свае ўласныя выбары без аніякіх пратэстаў. У Беларусі пратэстаў не будзе, хутчэй за ўсё не будзе, канешне. А вось выправіўся Лукашенко у Пакістан, і там яго гэтыя пратэсты, назовем гэта так, закранули. Так што думаю, канешне, калі нешта вось такое адбываецца ў свеце, то адразу ідуць асацыяцыі ў іх з 20-м годам. Ну гэта ж бачна нават па галоўным прапагандысцкім выданням, тым жа тэлеграм-каналам, блізкім да адміністрацыі Лукашэнкі. Ну навошта яны так уважліва асвятлялі падзеі ў Венесуэле? Альбо зараз асвятляюць падзеі ў Грузіі. І заўсёды з гэтымі параўнаннямі з беларускім 20-м годам. То бок яны выкарыстоўваюць падзеі ў свеце, розныя падзеі ў свеце, каб рэфлексаваць, альбо пытацца, альбо імкнуцца рэфлексаваць свой беларускі 20-й год. Ну і калі яны гэта робяць, яны арыентуюцца перш за ўсё на чытача нумар 1, а чытач нумар 1 для ўсёй гэтай прапаганды, чытач і глядач і слухач нумар 1 — гэта, канешне, Александр Лукашенко. Так, ну давайте мы да іншых падзеяў і троху вось з усхода, з таго азіяцкага ўсходу бліжэй у наш бок і спынімся ў Астане. Саміт АДКБ, чым ён адметны, ці было там што цікавага, ну апроч адсутнасці на гэтым саміце Арменіі? Ну, адсутнасць Арменіі сенсацыі не стала. Гэта тая лінія паводзінаў, якую армянскі ўрад ужо прытрымліваецца пэўны час. Там былі вельмі жорсткія заявы Пуціна, гэта трэба адзначыць. Я думаю, што непрыемныя для казахстанскага боку, што адна справа, калі Пуцін выступае з такімі пагрозамі на сваёй тэрыторыі, а іншая, калі ён выкарыстоўвае ўсё ж такі міжнародную платформу, ды яшчэ і саміт у Казахстане, які наўмысна займае нейтральную пазіцыю. Ну, Пуціну ўсё роўна, я думаю, што ён прынцыпова гэта зрабіў, гэтыя выказванні, яшчэ і каб паказаць, так бы мовіць, месца казахстанскім гаспадарам. Я б тут звярнуў увагу на тыя пагрозы, якія былі ў адрас Украіны, ну і фактычна ён жа прыгразіў ударам па украінскім цэнтрам улады. Гэта можна, як і разрабілі расійскія прапагандысты, гэта можна разглядаць як адкрытую пагрозу украінскаму кіраўніцтву і спробу знішчыць украінскае кіраўніцтва, якая будзе, магчыма, ізноў прадпрынята з расійскага боку. І тыя разважанні пра тое, што там няма легітымнага кіраўніцтва, ёсць узурпатар і іншае. Ну, гэта тыповая пуцінская рыторыка. Мы гэта ўжо шмат разоў чулі. Асаблівасць сітуацыі
сітуацыі заключаецца ў тым, што гэта ўсё адбывалася ў Казахстане, у якога нейтральная пазіцыя, які, дарэчы, таксама падтрымлівае стасункі з Кіевам. Так што, думаю, казахстанскія гаспадары не былі ў эйфарыі пасля таго, як гэта адбылося. Што тычыцца Лукашэнкі, у Лукашэнкі ў фармаце АДКБ роля тыповая. Ён заклікае да еднасці, гэта значыцца, яднаемся усе вакол Расіі, гэта першы момант. Другой момант, у яго ёсць гэты армянскі пунктик, у яго дрэнныя асабістыя стасункі з Пашынянам, у яго дрэннае стаўленне, відавочна дрэннае стаўленне да Арменіі, таму ён выкарыстоўвае заўсёды гэты фармат АДКБ, каб раскрытыкаваць армянскі бок і падкрэсліць, што армянскай дэлегацыі там няма. Гэта другі момант. Трэці момант, які б я тут яшчэ адзначыў, гэта выкарыстанне Лукашэнкі у расійскай прапагандзе ў кантэксце арэшнікаў. Гэта таксама, мне падаецца, цікава, бо такія камбінацыі яны ў Расіі просто так не адбываюцца. Яны апошнімі тыднямі сапраўды надаюць гэтаму арэшніку велізарную увагу, раскручваюць гэтую тэму, пагрозы іншыя, а зараз яны вырашылі выйсці на міжнародны ўзровень. І тут зразумела, што гэты корэспандэнт, напэўна, самы блізкі корэспандэнт да Пуціна з канала «Расія» Павел Зарубін, калі б ён падышоў, не ведаю, да гаспадара Такаева з тэмай арэшніка, ён бы аніякіх каментарыяў не атрымаў. Бо Казахстану гэта не гэты ўсе пагрозы, гэты кантэкст, і быць звязаным з расійскімі пагрозамі відавочна не патрэбна. Таму ён ідзе да Лукашэнкі. І Лукашенко сябе паводзіць у такім тыповым для сябе стылі. Ён падкрэслівае, што паўтарае фактычна пагрозы пуцінскія. Не то, што там пагрозы не былі, пагрозы-то ён не асабліва не паўтараў. Ён распавядаў там пра гэтую зброю, якая гэта выдатная зброя і іншая. Потым там была гэтая метафора старэйшага брата, дзе Пуціна ён назваў старэйшым братам, відаць, ён лічыць, што расійскаму боку гэта падабаецца, і што калі Пуцін гэта пачуе пра старэйшага брата, ён для сябе гэта адзначыць. І быў трэці момант, тое, што ён як бы падаў гэта як жарт, а я думаю, што гэта больш, чым жарт. Гэта гісторыя з арэшнікам, што ён быў бы не супраць і нават жадаў бы, калі б гэтыя ракеты з'явіліся на тэрыторыі Беларусі. Ён гэта падаў як жарт. Але я думаю, што ізноў ён сапраўды б гэтага жадаў, бо Лукашенко зацікаўлены ў тым, каб атрымліваць зброю з Расіі, каб атрымліваць сучасную зброю з Расіі, каб выкарыстоўваць яе для таго, каб падняць свой уласны палітычны ўзровень, набыць, так бы мовіць, дадатковую палітычную вагу. І ён лічыць, што пагражаць Захаду вось дапамогай гэтага, гэта нармальная справа, гэта можа прынесці яму нейкія дывідэнды. Так што ён паспрабаваў гэтую історыю так для сябе выкруціць, думаю, практычна там ён нічога не атрымае. Сапраўды гэта выглядала неяк з аднаго боку не вельмі дарэчна, з другого боку так пададзеная як жарт, але было зразумела, што не вельмі гэта жарт. Але вот гэтыя словы, якія ён сказаў про тое, што у адказ на пытанне там, што там, вот гарачыя головы на захадзе это астудзіла, конечно, астудзіла, мы же видим это вот и по реакции СМИ у том числе. Тут как бы можно сказать, подыгрывая гэтаму путинскому любимцу пропагандысту с одного боку, с другого боку, я цитую ваш допис в вашем телеграм-канале. Дарэчы, раю усім подписаться на телеграм-канал спадара Александра Фрыдмана, бо не ўсё мы тут паспяваем абмеркаваць з таго, што ёсць у яго у телеграм-канале. І YouTube канал Еврорады, самі разумееце. На захадзе ўсё часцей чутны пункт гледжання: вайну трэба замарозіць, а новая окно магчымасцяў для разрадкі адкрыецца ў той момант, калі Путін адправіцца на той свет. Так ўсё ж такі такія настроі пашыраюцца, гарачыя головы астываюць на захадзе.
Я не думаю, што гэта перш за ўсё звязана з гэтымі расійскімі пагрозамі і з выкарыстаннем гэтай зброі. Расія імкнецца распаўсюджваць гэтыя пагрозы, і тое, што Пуцін ужо які раз гэта паўтарае, і ўся расійская прапаганда, у першую чаргу тая прапаганда, якая дзейнічае на замежную аўдыторыю, тое, што яна прасоўвае гэтыя наратывы і робіць гэта так актыўна, гэта паказвае, што яны хутчэй поспеху не дасягаюць. Быў бы поспех, но не трэба было гэта паўтараць амаль кожны дзень. То бок рэакцыя, канешне, на гэты арэшнік яна была, гэта прынялі да ведама. Вось і еўрапейскія кіраўнікі, безумоўна, і сённяшняя амерыканская адміністрацыя і будучая амерыканская адміністрацыя, але гэта, напэўна, быў не той крок, які не пралічвалі. Нават на захадзе, калі паглядзець там аналітыку, розную аналітыку з боку спецслужбаў, тое, што выходзіць, тое, што пішуць эксперты, якія не звязаны са спецслужбамі, самыя розныя, найгоршыя сцэнарыі, яны ўсе пралічваюцца, яны ўжо даўно пралічаны. І гэты сцэнарый з арэшнікам, ну гэта далёка, мы ж да сённяшняга дня не ведаем, што гэта насамрэч ёсць, наколькі гэта такая вось, наколькі гэта адпавядае тым наратывам, якія распаўсюджваюць Расія пра новую генерацыю зброі і іншае. Пралічаны, аднак, нават горшыя сцэнарыі з выкарыстаннем ядзернай зброі. Так што ў гэтым сэнсе гэта не тое, чым можна здзівіць заходніх палітыкаў. Пытанне пра замарозку вайны, яна звязана з тупіковасцю гэтай сітуацыі. З аднаго боку, Захад не гатовы, не жадае і не бачыць, не жадае і не бачыць для сябе магчымасці паставіць Украіне тую зброю, якую Украіна жадае, ў той колькасці, якую Украіна жадае. Гэта першы момант. Я ўжо не кажу пра тое, што адкрыта ўмяшацца ў гэты канфлікт. Гэта пытанне увогуле, яно сур'ёзна, яно абмяркоўваецца толькі тэарэтычна. Вось, калі ўвогуле абмяркоўваецца. З другога боку, Захад глядзіць на сённяшні стан украінскай арміі, на становішча ва ўкраінскім грамадстве, на тэндэнцыі ва ўкраінскім грамадстве. І таму аптымізм наконт таго, што Украіна можа радыкальна бліжэйшым часам палепшыць сваё становішча, адваяваць яшчэ далейшыя тэрыторыі, не страціць хаця б тое, што зараз кантралюе Кіеў, но гэтага аптымізму ўсё менш і менш. То бок у Пуціна таксама не бачыць там нейкага жадання спыніць гэтую вайну. Што вось было ж гэтае меркаванне на Захадзе, што ў пэўны момант ахвяры для Расіі будуць такімі вялікімі, страты будуць такімі вялікімі, што Пуцін для сябе зробіць выснову, ну трэба закончыць гэтую вайну, гэта мне больш не выгадна. Но мы бачым, што Пуцін ідзе далей і ідзе далей. Таму ў гэтай сітуацыі ўсё больш і больш так званых рэалістаў, якія кажуць, Украіна, мы спачуваем Украіне, але яна не ў стане перамагчы, не ў стане дасягнуць сваіх мэтаў. Сітуацыя для Украіны толькі пагаршаецца. Першае, Пуцін не жадае спыніцца, ідзе на далейшую эскалацыю. Ну, можа, насамрэч гэта найлепшае, што ў гэтай сітуацыі можна дасягнуць. Давайте замарозім гэтую вайну, вось по той лініі, якая зараз ёсць, і тыя пытанні, якія мы можам сёння вырашыць, а гэта спыненне вайны з іншымі пытаннямі ўсё выглядае вельмі праблематычна. Нейкіх высноваў і выйсця на нейкае мірнае ўрэгуляванне, ну няма, яго не бачна. То бок давайте спынімся на тым узроўні, на які мы можам спыніцца, і будзем чакаць. Паглядзім, што будзе. Но можа сапраўды, там той жа Пуцін, ён не самы малады чалавек, ён не вечны. У пэўны момант не будзе Пуціна. А калі не будзе Пуціна, ну тады, магчыма, мы зможам і нешта добрае дасягнуць, нешта лепшае дасягнуць. Украіна зможа дасягнуць шляхам перамоваў. То бок гэта ж не новая пазіцыя насамрэч. І вось як высвятляецца не новая пазіцыя. На гэтым тыдні выйшлі мемуары Ангелы Меркель,
яны з'явіліся, яны яшчэ частка ўжо была, ўжо былі публікацыі на мінулым тыдні, но зараз працягваецца абмеркаванне гэтых мемуараў, і Меркель у сувязі з гэтымі мемуарамі ёй шмат задаюць журналісты пытанняў наконт яе палітыкі ў дачыненні да Расіі. Ну вось чаму яна сябе так паводзіла, калі яна сёння кажа, што яна ведала і разумела, чаго хоча Путін, яна бачыла гэты расійскі рэваншызм, яна бачыла, што Путін гатовы да вайны і іншае. Ну, узнікаюць пытанні, калі вы гэта бачылі альбо прадбачылі, ну чаму Германія паводзіла сябе такім чынам, чаму не пастаўлялася зброя ў краіне, чаму менавіта Меркель выступала супраць прыняцця Украіны у НАТО, чаму працягвалася супрацоўніцтва з Расіяй у галіне энерганосьбітаў. Ну пытанняў хапае. Вось адным інтэрв'ю, якое вось было учора, калі мне падалося, Меркель сказала наступнае, што вось яна паспрабавала згуляць з Пуціным у гульню на час. То бок яна ведала, што ў Пуціна такія памкненні, але яна для сябе вырашыла, што Путін не вечны і калі-небудзь эпоха Пуціна скончыцца. У той жа час Путін казаў Меркель, так яна кажа прынамсі, што і твой час на пасадзе канцлера не вечны, калісьці і ты сыдзеш. Ну вось гэтай гульне, калі сапраўды яны гулялі у час альбо на час, то перамог Путін, таму што вось Меркель сышла, а Путін па-ранейшаму знаходзіцца ва ўладзе, і пакідаць уладу, тым больш накіроўвацца на той свет, ён пакуль не збіраецца. І ў мяне такое адчуванне, што калі рабіць стаўку на тое, што мы вось чакаем таго моманту, калі сыдзе Путін, і вось раптам ён сыдзе і ўсё будзе там нармальна, ну гэта мне падаецца такая вельмі рызыкоўная, неапраўданая рэч. Мы першае чакаць можа прыйдзецца вельмі доўга, гэта першы момант. Другой момант, а хто можа нам сёння даць гарантыю, што пасля Пуціна на чале Расіі будуць стаяць больш цывілізаваныя, прыстойныя людзі, з якімі можна будзе дамаўляцца. Я ж тут, шчыра кажучы, ў гэтым не ўпэўнены. Ну калі мы уже заговорили за магчымыя перамовы паміж там Киевом, Москвой, то я працягну і я вам дам цытату, не называючы чыя. Паглядзім, ці здагадаецеся вы, хотя в принципе вы тут адсочваеце СМИ, так что здагадаецеся, я думаю. Читаю на мове оригинала вот про перамовы. Здесь, конечно, всегда возникает вопрос и по поводу будущих мирных переговоров, какими они могут быть и какова может или не может быть роль Беларуси. Для меня очень важно, чтобы эти мирные переговоры, которые рано или поздно начнутся, создали новые инструменты для укрепления независимости и суверенитета Беларуси. А угроза я вижу в том, что они могут наоборот зафиксировать по сути, что Беларусь — это зона влияния России, пусть там Россия и разбирается, и это будет худший сценарий для нас, белорусов. А для того, чтобы так не было, нужно, чтобы Беларусь была представлена и чтобы наши интересы были представлены на этих переговорах, поэтому мы тоже об этом много говорим. Ну, а коротко кажучи, каб Лукашенко был присутны на гэтых перамовах. Читали, ведаете, чья цитата? Не ведаю. Андрея Дмитриева, который недавно вось буквально был у Нямецчыне, у Берлине, у Бундестаге и сустракаўся у тым ліку с вёў там сустрэчу ў Бундестаге і размаўляў по тэлефоне з віцэ-старшынёй Еўрапейскага парламента Катарынай Барлі. Вось такі дзіўны пасаж. Чалавек спакойна з Беларусі прыязджае на перамовы ў Бундестаг, вяртаецца ў Беларусь, ну і закидывае такія пасажы наконт прысутнасці Лукашэнкі на патэнцыйных магчымых перамовах. Як вам это ўсё? Беларускія ўлады яны выкарыстоўваюць розныя рэгістры, розныя магчымасці. Тут я не бяруся сказаць там, ці ёсць нейкае прамое супрацоўніцтва паміж Дмітрыевым і беларускімі ўладамі, альбо гэта ягоныя сапраўдныя погляды, якія таксама ўладам вядомыя, яны для сябе вырашылі, ну калі ў яго такія погляды, ну а чаму не выкарыстаць яго, каб ён не данёс гэтую інфармацыю для захаду, і такі варыянт таксама магчымы. Што тычыцца таго, як гэта выглядае, калі паглядзець на гэта хутчэй з такім заходняга боку, ну гэта
не кранае, шчыра кажучы. Вось калі глядзець на гэта менавіта з заходняга пункту гледжання, гэтая аргументацыя яна не вельмі упэўненая, таму што ўзнікае адразу ж пытанне, а што Лукашенко павінен рабіць на гэтых перамовах, і ці можа Лукашенко выступаць як самастойная фігура. На захадзе Лукашенко не ўспрымаюць асабліва як самастойную фігуру. Яго на любы ў кантэксце перамоваў яго будуць успрымаць як чалавека, які будзе іграць на баку Масквы. І што значыцца інтарэсы Беларусі ў гэтым кантэксце? Таксама узнікае шэраг пытанняў. Я думаю, што ад Дмітриева і ад яго дыпламатычнага досведа і ад яго кантактаў не залежыць, будзе запрошаны Лукашенко ці не. Увогуле выглядае на дадзены момант так, што еўрапейскі бок у гэтым перамоўным працэсе, калі ён адбудзецца, будзе адыгрываць вельмі пасіўную ролю. Гэта будуць перш за ўсё перамовы першапачаткова паміж Злучанымі Штатамі і Расійскай Федэрацыяй. Калі яны прынцыпова да чагосьці дамовяцца, хаця б прынцыповае будзе памкненне з абодвух бакоў знайсці нейкі кампраміс, тады магчымы іншыя фарматы, міжнародныя канферэнцыі, запрашэннем Еўразвяза, запрашэннем Китая, запрашэннем Індыі і іншае. Калі гэта будзе вялікая прадстаўнічая еўрапейская канферэнцыя, не еўрапейская, а з удзелам еўрапейцаў, калі вось нешта падобнае будзе, то шанец Лукашэнкі, пэўны шанец Лукашэнкі паўдзельнічаць ёсць. І гэта звязана з пазіцыяй Китая і з пазіцыяй Расіі, што ў такім фармаце яны будуць імкнуцца запіхнуць свайго сатэліта на гэтыя перамовы, каб быць прадстаўленым яшчэ дадатковым голасам. Но пакуль нічога такога і блізка не выглядае, што можа скончыцца вось нейкім такім урэгуляваннем. Максімум, які я зараз бачу, гэта сапраўды тое, што можна будзе, калі Расія пагадзіцца, што таксама не зусім верагодна, зараз яны адвяргаюць гэта, прычым прынцыпова і рашуча адвяргаюць, што Расія пагадзіцца замарозіць гэтую вайну. Вось калі будзе такая замарозка, гэта максімум. Гэта карэйскі сцэнарый 53-го году. То бок мы баявых дзеянняў больш не ідзем, але іншага нічога мы дасягнуць не ў стане. Тыя патрабаванні, якія вылучае расійскі бок, яны непрымальныя. Яны непрымальныя для Украіны, яны непрымальныя для Захаду. Тыя прапановы, тое прынамсі, што зараз гучыць з боку амерыканскага, еўрапейскага, украінскага, як базіс для наступных перамоваў, таксама гэта непрымальна для Расіі. Я не бачу тут шансаў для нейкага кампрамісу, і адпаведна, усё, што звязана з Беларусю, увогуле можа ў гэтым кантэксце і не ўздымацца. Вайну замарозілі, калі дасягнулі гэта, вайну замарозілі, апусцілася жалезная заслона на беларуска-польскай мяжы, на беларуска-літоўскай, на беларуска-латвійскай мяжы, і на гэтым гэта гісторыя на пэўны час скончылася. Такому моманту, пака нешта прынцыпова не зменіцца ў Расіі і прынцыпова не зменіцца ў Беларусі. Так што гэтыя спадзяванні Лукашэнкі на ўдзел у перамовах, я зразумею, чаму ён туды хоча. Я б на яго месцы таксама вельмі хацеў бы паўдзельнічаць у гэтых перамоваў, но пакуль не такі міжнародны кантэкст, каб гэтага дасягнуць. Вы бачыце, тое, што яны выкарыстоўваюць, уласна кажучы, любую магчымасць. Нават вось такога кшталту дыпламатыю, каб прыцягнуць Лукашэнку да ўдзелу ў перамоўным працэсе. Нават гэта паказвае, што шансы на дадзены момант невялікія. І я, можа быць, працягну таксама гэтую тэму, але троху з іншага боку. У нас быў эфір учора з Валерыем Кавалеўскім, дзе мы абмяркоўвалі з ім тэму вызвалення палітвязняў. Вось ён зараз акурат такі гэтай тэмай актыўна займаецца. Шэраг важных сустрэчаў меў у Еўропе і ЗША. І сярод іншага спадар Валер сказаў такое, што нам трэба сёння
рэальна глядзець на сітуацыю і рыторыку звяржэння рэжыма, валіць рэжымы, гэтак далей, сілавы сцэнар, гэтую рыторыку, ну, как бы не ўжываць, адкінуць яе, і трэба арыентавацца на спробу дасягнуць, спробу налажвання контактаў і дыялогу і перамоваў паміж захадам і рэжымам Лукашэнкі з мэтай вызвалення людзей. Трэба выцягваць людзей з-за кратаў, з гэтага пекла, дзе яны знаходзяцца. Тут жа імгненна на гэта адрэагавала прапаганда і, маўляў, набіраюць сілу пазіцыі, што нужно прекратить думать про свержение власти ў Беларусі, але высновы такія: мирный диалог, так, мирный диалог сложнее, но возможно, но ни с кем из лидеров беглых никто из власти разговаривать не будет, без вариантов. Так вот, ваше бачанне ўсё ж таки, наколькі рэальна сёння вось гэтае пытанне, ну, пачаць вырашаць вызваленне палітвязняў і якім чынам? Я б сказал так: ніколі не кажы ніколі. Вось калі яны кажуць, я ніколі не буду там размаўляць з тымі, гэта мы выключаем. Ніхто не ведае, як могуць ставіць, якія могуць быць абставіны, як могуць скласціся абставіны, і, магчыма, Лукашэнку яшчэ і прыйдзецца і паразмаўляць і з Ціханаўскай, і паразмаўляць з Латушкам. Так што мы ж не ведаем, якім будзе становішча праз 2-3 гады, якое будзе знешнепалітычнае становішча, чым скончыцца вайна ва ўкраіне і гэтак далей. Гэта першы момант. Другі момант, нават у кантэксце перамоваў, я не выключаю, што еўрапейскія краіны, калі там выйдзе пытанне ўдзелу Лукашэнкі у мірных перамовах вакол Украіны, і Расія з Кітаем яго будуць прапаноўваць, дык еўрапейскія краіны таксама могуць выступіць з прапановай і сказаць: ну добра, хай, калі мы ўжо тут імкнемся урэгуляваць сітуацыю ў Еўропе, давайте вырашаць і іншыя канфлікты, якія засталіся, у тым ліку і беларускі кейс 2020 году. Вось Лукашенко прыязджае як прадстаўнік, ну і хай прыязджае яшчэ адна беларуская дэлегацыя дэмакратычных сілаў. Ну гэта абсалютна тэарэтычныя, канешне, разважанні. Цяпер, што тычыцца вось развагаў гаспадара Кавалёўскага. Калі мэтай з'яўляецца вызваленне палітвязняў, і гэта з'яўляецца галоўнай мэтай, фактычна адзінай мэтай дэмакратычных сілаў, то стаўку трэба, канешне, рабіць на нейкія кантакты паміж захадам і рэжымам Лукашэнкі. Бо захад у гэтай сітуацыі гэта адзіныя заходнія краіны, гэта адзіныя краіны, якія ў стане паспрабаваць прынамсі нечага дасягнуць. Яны могуць Лукашэнку нешта прапанаваць. Там магчымы розныя здзелкі, якія могуць прывесці для вызваленняў і знакамітых палітвязняў, і шараговых палітвязняў. Гэта ўсё магчыма, і лукашэнкаўскі бок ужо шмат разоў сігналізаваў сваю гатоўнасць да такіх перамоваў. То бок, зрабіць нам прапанову, і калі нам прапанова падабаецца, ну тады мы можам на гэтую прапанову адгукнуцца. Я пакуль не бачу, па-ранейшаму я не бачу нежадання з боку еўрапейскіх краінаў умешвацца ў гэты працэс і нейкія заключаць здзелкі з Лукашэнкам. На вялікі жаль, лёс беларускіх палітвязняў ўжо даўно не з'яўляецца нейкім прыярытэтам у палітыцы заходніх краінаў у дачыненні да ўсходняй Еўропы і ў прыватнасці ў дачыненні да Беларусі. Таму і да гэтых сапраўдных здзелак, якія так падабаюцца Лукашэнку і пра якія ён марыць, пакуль справа не дайшла. І ён вызваляе там невялікую колькасць, але вызваляе. Я думаю, што ён кожны раз, калі гэта робіць, ён дасылае пэўны месседж, што паразмаўляйце са мной, я па-ранейшаму гатовы вызваляць і магу вызваліць нават больш, калі атрымаю ад вас нешта такое прывабнае, прыгожае, тое, што мне спадабаецца. Гэта можа быць адмена санкцый, гэта можа быць нейкае паглыбленне супрацоўніцтва на розных напрамках, гэта можа быць нават дыпламатычнае прызнанне. Я думаю, што за прызнанне Лукашенко шмат чаго гатовы зрабіць. Я думаю, нават калі б новая амерыканская адміністрацыя пойдзе вось на такі крок, каб завязаць кантакты з Лукашэнкам, я думаю, хопіць сапраўды аднаго званка Лукашэнку, каб, напрыклад, вызвалілі Юрася Зенковіча
паміж іншым грамадзяніна Злучаных Штатаў і накіравалі яго ў Злучаныя Штаты. Я думаю, Лукашенко быў бы гатовы гэта зрабіць, каб палепшыць стасункі з адміністрацыяй Трампа. Я нават не выключаю, што Лукашенко пойдзе на гэты крок, так бы мовіць, прэвентыўна. Падарункаў Байдену, зразумела, не будзе, но калі пасля 20-го, калі Трамп стане прэзідэнтам Злучаных Штатаў, ужо сапраўдным прэзідэнтам Злучаных Штатаў, я не выключаю, што будзе такі крок з боку афіцыйнага Мінска, што яны вызваляць Зенковіча, і гэта пакажуць вось такі добры жэст з беларускага боку. Вось мы адкрытыя да супрацоўніцтва з новай амерыканскай адміністрацыяй. Што тычыцца звяржэння гэтага рэжыму і нейкія ваенныя сцэнарыі, ну дык разважанні на гэтым напрамку яны маюць зараз выключна тэарэтычны характар. Мы ж бачым, што зараз ніхто з украінскага боку не збіраецца там пераходзіць мяжу і спрабаваць нешта рабіць у Беларусі, што гэтае пытанне ва ўкраіне сёння увогуле няма. Што тычыцца самого звяржэння, то нават дэмакратычныя сілы, якія кажуць, што Лукашенко павінен быць адхілены ад улады, калі глядзець рэальна на сітуацыю, а які ў іх ёсць зараз магчымасці сапраўды наблізіцца, прынамсі наблізіцца да гэтай мэты, няма. А калі ты займаешься рэалістычнай палітыкай, то не мае сэнсу разважаць там пра нейкія ружовыя мары, якіх відавочна сёння дасягнуць немагчыма. Ну, можа быть, мы гэтую тэму вось звяржэння і гэтак далей коротко закранем с нашим наступным гостем, які павінен неўзабаве далучыцца до нашага с гаспадаром Александром Стрыма. Чакайце, будзе цікава, але гэта ладно, потым расскажем, але давайте да іншага. Ведаеце, вось буквально дзень таму наши коллеги с бюро выклалі так матэрыялы, якія потрапілі ім у руки, про тое, як Россия спрабуе перапісаць беларускую гісторыю Беларусі, як в прынцыпе под указку, по указцы, под дыктоўку с прапагандыстаў, ідэолагаў Крамля, беларускія так званыя лукашэнкаўскія гісторыкі перапісваюць гэтую гісторыю і гэтак далей. Шмат цікавага. Я звяртаю вашу увагу на гэтыя матэрыялы, калі ласка, можете паглядзець, пачытаць. І буквально праз колькі часу, неўзабаве, з'яўляецца такі масавы наезд з таго боку на Мікіту Мелказёрова, які вось буквально днямі выдаў сваю, днямі, тыдзень уже, здаецца, прайшоў, а яны чамусьці вот з праграму прысвечаную Панамарэнка, якога ён назваў кавалкам лайна за тое, што ён рабіў і як ставіўся да Беларусі, да беларускай мовы, беларускай культуры увогуле і гэтак далей. І па выніку нашага эфіра ў сераду з Павлом Усавым, дзе мы таксама абмяркоўвалі тэму калабарантаў, наколькі ўсё ж таки можна ці чаму не кажуць пра калабарантаў, якія пайшлі на службу саветам, акупантам з России, якія прыйшлі ў Беларусь 18, 19, 20 годзе, а шмат кажуць пра калабарантаў, якія працавалі на нацыстаў, і ўсё ж таки гэта сапраўдныя здраднікі, ці гэта людзі, якія карысталіся магчымасцю хоць нешта рабіць на карысць Беларусі. Колькі гвалту паднялася, там просто ядроны шквал, порвала ўсё, што можна у беднай прапаганды. Губазікі паабяцалі першае там как бы і завесці артыкулы і ператрусы, і да сваякоў Мікіты прыйсці, асабліва там да іх. Ну а яшчэ адзін боец невидимого идеологического фронта вырашыў, што трэба час уже акурат таки ў Беларусі ствараць тройки, по прынцыпу этих бальшавікоў, этих крыважэраў, і расстрэльваць без суда і следства. Давайте, может быть, вот ваша ацэнка ўсё, то есть такое вот супадзенне, не супадзенне, але по гэтых ситуациях. Вот с Панамарэнка
герой, партызанскага руху і гэтак далей. І я разумею, што можна как бы казаць про тое, што нацысты, нямецкія акупанты тварылі зло, расстрэльвалі, катавалі беларускі народ. Але ведаеце, калі пачалася там перабудова, галоснасць, і я тады малады студэнт журфака да бабулі сваёй у лясную вёсачку прыехаў і казаў: а раскажы мне, вот як ты тут падчас вайны жылі, пра партызан. Пры слове партызаны яна просто пачынала плакаць і нічога не расказала. Так вот, ці адзін бок ва ўсёй гэтай гісторыі і ўвогуле ваше стаўленне як гісторыка да гэтага персонажа? Ну, ізноў жа, у гісторыі няма аднаго боку. У гісторыі яна разная, і ацэнкі, як ацэньваюцца розныя гістарычныя падзеі, гістарычныя персонажы, яны зразумела розныя. Калі ёсць людзі ў Беларусі ў часы Другой сусветнай вайны, якія зразумела сталі ахвярамі нацысцкага геноциду, і якія пацярпелі ад тых калабарантаў, якія супрацоўнічалі з нацыстамі. Гэта безумоўна, гэта вельмі важны аспект гісторыі Другой сусветнай вайны. Но ёсць і іншыя гісторыі, ёсць гісторыі людзей, якія пацярпелі ад партызанаў. Ёсць шэраг непрыемных сторонак беларускай гісторыі, якія сённяшняя ўлада імкнецца выносіць задушкі, пра якія не жадаюць размаўляць. Гэта і ўдзел мясцовага насельніцтва, розных прычым пластоў мясцовага насельніцтва у нацысцкіх злачынстваў. Гэта і гвалт, які ішоў з савецкага боку. Гэта вельмі праблематычная палітыка, савецкая палітыка эвакуацыі, калі там досыць так селектыўна падыходзілі да гэтай эвакуацыі, глядзелі, каго трэба эвакуіраваць, бо гэтыя людзі могуць быць карысныя, каго не. Напрыклад, калі мы паглядзім на пацыентаў розных псіхіятрычных клінік на тэрыторыі Беларусі, там эвакуацыі не было. Нават не было эвакуацыі тады, калі яна была тэарэтычна магчымая, калі нямецкая акупацыя прайшла праз пэўны час. Таму што савецкі бок не быў зацікаўлены ў эвакуацыі гэтых людзей. Ну навошта, што рабіць з гэтымі людзьмі у эвакуацыі? Чым яны могуць дапамагчы? Ну, лепш пакінуць іх на акупаваных тэрыторыях. Хаця савецкія ўлады дакладна ведалі, што нацысты заб'юць гэтых людзей. То бок тут разважаць можна і разважаць. Можна паразважаць і пра лёс яўрэйскай маёмасці, якой скарысталіся многія мясцовыя жыхары пасля таго, як яўрэі былі знішчаны. Можна паразважаць і пра дзейнасць партызанаў. Там таксама хапае белых плямаў. І мне падаецца, што беларускае грамадства, яно саспела да гэтай дыскусіі. І гэтая дыскусія была вельмі важнай, вострая дыскусія по розным пытанням беларускай гісторыі 20-го стагоддзя. Непрыемныя розныя моманты, якія трэба пераасэнсаваць, каб рухацца наперад. Ну, у гэтым ніякай зацікаўленасці няма. Тое, што прапаноўвае дзяржаўны бок, гэта чорна-белы малюнак, дзе ўсё дакладна і ўсё проста. Усё савецкае — гэта добра. Пацелямон Панамарэнка — гэта герой. Нягледзячы там на тое, што ён рабіў і ў час вайны, і да вайны, і пасля вайны. Як гісторык я магу сказаць, гэта вельмі неадназначная асоба. Гэта дзіця сваёй эпохі, гэта чалавек, які замешаны ў сталінскіх злачынствах. Гэта чалавек, які спрыяў русіфікацыі. Ну, што тычыцца, як яго называць, ну, гэта меркаванне спадара Мелказёрава. Ён не гісторык. Калі б вось такая характарыстыка была ў нейкім гістарычным акадэмічным творы, ну, гэта выглядала бы недарэчна. А гэта праграма, якая з'явілася ў Ютубе, гэта аўтарскі погляд. І, безумоўна, спадар Мелказёраў мае права на гэты погляд. Я тут не бачу ніякіх праблемаў. Каму не падабаецца, ну, спрачайцеся з Мелказёравым, абараняйце Панамарэнку, прыводзіце аргументы, што вось ён быў такі добры, што ён шмат карыснага зрабіў для Беларусі, і будзе нармальная цывілізаваная дыскусія. Калі ўзяць гэты кейс з Паўлом Вусавым і яго разважанні на тэму калабарацыі, ну, я з ім не згодны. Я бачу вось той аналіз калабарацыі
той аналіз людзей, якія супрацоўнічалі з немцамі у часы другой сусветнай войны. Ну я з ім не згодны, я могу з ім паспрачацца. Я не думаю, что мы застанемся на розных пазіцыях хутчэй за ўсё, але гэта нармальны цывілізаваны дыялог. Калі у цябе іншая пазіцыя, ну дык абараняй сваю пазіцыю, прычым нармальнымі цывілізаванымі метадамі, а не тымі метадамі, якія зараз у Беларусі пануюць. Так што гэта ўсё выглядае абсалютна недарэчна, але сімптаматычна. Тыя людзі, якія зараз пагражаюць Мелказёраву, ну яны сапраўдныя сталіністы. І, напэўна, тое, што там было сказано ў гэтых відэа пра Панамарэнку, іх зачапіла. І вельмі моцна зачапіла. Але вот сама сітуацыя, глядзіце, ўсё ж такі ідзе эфір. І тут та самая... гэты хлопчык пачынае разважаць про тое, что варта ствараць тройкі, давайте вось расстрэльныя спісы і расстрэльваць, а другі радостно крычыт: і меня возьмите в эту тройку, ну вот у якой і вот гэты ініцыятор кажа: я б вот сам вот взял бы яго і стрэльнул. Ну мы правда ведаем, як рэвалюцыі там, ці скажем, та самая рэжымы дыктатарскія со сваімі дзецьмі поступаюць, які лёс их нападкае. Але уся гэтая сітуацыя, то есть радостно крычаць: давайте ствараць расстрэльныя спісы, давайте расстрэльвацца, і тут нейкі кастынг, хто войдзе у гэтыя тройкі, хто не войдзе. З другого боку, афіцыйныя структуры сілавыя заяўляюць про тое, что ну цябе мы дастаць не можем, но мы пойдзем і будем катаваць тваіх сваякоў. Гэта вот что? Это вот по принципу как бы, а фашист все одно ты? Гэта тая ўседазволенасць, якую яны ў гэтай сістэме адчуваюць. Вось ім падабаецца адчуваць сваю ўладу, адчуваць вагу, што можна заявіць там у нейкім эфіры альбо напісаць, што я там хочу забіць такога і такога чалавека, а мне за гэта нічога не будзе. Наадварот скажуць: ну вось якія ты добрыя словы знайшоў. Тое ж самае і з Губазікам. Ну яны сябе так дакладна разглядаюць у такім сталінскім кантэксце і продолжают, як тыя людзі, якія продолжаюць сталінскую справу. Ім сітуацыя вельмі сённяшняя падабаецца, яны сёння пануюць, яны сёння кіруюць, сёння ўлада ў іх руках. Калі б яны лепш ведалі гісторыю таго ж сталінізму, і гэта тычыцца і прапагандыстаў, дарэчы, і губазікаўцаў, калі б яны заняліся сапраўды гісторыяй таго ж сталінізма, пачыталі бы адпаведныя добрыя кнігі, якія ёсць на гэтую тэму, яны б даведаліся, чым звычайна заканчваецца гісторыя вось такіх і прапагандыстаў, і такіх карнікаў. 37-й год ён жа закрануў в том ліку і гэтых людзей. Но яны гэта не разумеюць, ну хутчэй не жадаюць разумець. Я думаю, што калі сітуацыя зменіцца, і у таго ж Кірыла Казакова спытаюць: ну вось, гаспадар Казаков, вы ж у свой час хацелі там расстраляць Мікіту Мелказёрава, а гэта як увогуле вось было? Ну ён напэўна будзе адказваць: ну вы ж разумееце, гэта ж шоу, я ж гэта ў шоу, гэта ж панарошку. Азаронак мяне прымусіў, я не хацеў, это яны ўсё. Альбо Азаронак там прымусіў, а я нічога, я ж цывілізаваны чалавек. Так што ў гэтым сэнсе гэта, канешне, брыдка і вельмі дрэнна выглядае, але што зробіш, такія сёння рэаліі. А вось пра гэтыя дакументы, матэрыялы, якія выклалі нашыя калегі з бюро, вы глядзелі іх, наколькі вось ўсё ж такі рэальныя гэтыя планы, гэты ўплыў, ну і ўвогуле ваша ацэнка гэтых матэрыялаў? Думаю, што цалкам рэальна, і Расія працуе на перспектыву, і яны жадаюць змяніць светапогляд.
людзей, яны укладваюць і грошы, і не толькі грошы у інфармацыйную палітыку, яны укладваюцца ў гістарычную палітыку, і яны імкнуцца вось свае наратывы навязаць, бо яны ведаюць, калі будуць тыя ж наратывы, што і ў Расіі, то значыцца і тыя пакаленні генерацыі беларусаў будуць арыентавацца на расійскую федэрацыю, і нейкія іншыя погляды, нейкія іншыя інтэрпрэтацыі, нейкія адрозненні ў афіцыйных інтэрпрэтацыях гісторыі ў Беларусі, ў Расіі ім не патрэбны. І дарэчы, хапае ўжо сярод гэтых гісторыкаў, якія ў публічнай прасторы там прысутнічаюць актыўна, хапае тых людзей, якія з задавальненнем прасоўваюць гэтыя расійскія наратывы. І Вячаслав Данілович, і Вадзім Гігін, і спіс можна працягваць. Каму будзе цяжкавата ў гэтым кантэксце, гэта Ігору Марзалюку. Бо Марзалюк — гэта чалавек, які імкнецца, так бы мовіць, быць у шпагаце. З аднаго боку ён такі вось лаяльны, ён на баку уладаў, ён нават беларускамоўны, а з другога боку ён усё ж такі той чалавек, які не гатовы пераняць расійскія наратывы і поўнасцю прасоўваць расійскія наратывы. Ну, думаю, што праз пэўны час і яму прыйдзецца вырашыць гэта пытанне і ўзяць на ўзбраенне Расіі. Дякую вялікі, спадар Александр, не сыходзьце, можа быть, вы захочаце таксама далучыцца да нашай размовы у тым сэнсе, што альбо таксама нешта пракаментаваць, альбо задаць ад сябе пытанне нашаму наступнаму гостю, таму што да нас ужо падлучыўся, і я з задавальненнем вітаю у нашым эфіры Еўрарадыё камандзіра палка імя Кастуся Каліноўскага Паўла дядзьку Шурмея. Добрый дзень, Павел. Прывітанне. Добрый день. Рады вас бачыць. Я адразу хочу папярэдзіць наших слухачоў і гледачоў, што сённяшняе падлучэнне дзядзькі да нашага эфіра, яно будзе такое кароткае. Гэта такое падлучэнне анонс. Насамрэч, Павел Шурмей прыйдзе ў студыю Еўрарадыё ў панядзелак, дзе мы зробім грунтоўны, вялікі прамы эфір з пытаннямі ад наших гледачоў, пагаворым пра ўсё. Зараз гэта будзе коротка. Павел, але можа быть, каб працягнуць нашу тэму з размовы са спадаром Александром, як вы лічыце, наколькі ўсё ж такі спробы Расіі перапісаць беларускую гісторыю гэта небяспечна да нас? Ці сапраўды яны зараз робяць усё, каб падпарадкаваць сабе Беларусь і ўцягнуць канчаткова яе ў сваю арбіту? Як вам бачыцца ўсё гэтае пытанне? Яшчэ раз усім прывітанне. На мою думку, гэтыя спробы пачаліся яшчэ 200-250 гадоў таму назад, яны не скончваюцца, яны і не будуць ніколі скончвацца бліжэйшым, не ведаю, часам 10-20 гадоў. Яны жадаюць усё зрабіць, каб беларусы забылі, хто яны такія ёсць, і каб у самым добрым выпадку мы лічыліся расіянамі са знакам якасці. Таму гэта ўсё вельмі сур'ёзна, і да гэтага трэба таксама сур'ёзна ставіцца. Павел, мы вось со спадаром Александром таксама закранули тэму, якая зараз абмяркоўваецца як, дарэчы, вось сярод прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў, так і прапаганда там лукашэнкаўская яе падхоплівае пра тое, што трэба адмовіцца ад гэтай рыторыкі, што трэба сілавым сцэнаром зрынаць рэжым і гэтак далей. Ну вот как бы зрынанне рэжыму, маўляў, гэта ну как бы не той зараз час. Трэба казаць пра спробу мірных перамоваў, спробу там налажвання стасункаў, найперш дзеля того, каб выцягнуць палітвязняў з турмы з-за кратаў, з гэтай мэтай, а не каб легалізаваць рэжым ці яшчэ што-небудзь. Але вось спадар Александр сказаў пра тое, што зараз усе разумеюць, што ўвогуле нейкі сілавы сцэнар, некае такое зрынанне рэжыма, гэта нерэальна. Усе гэта разумеюць. Вот як вам бачыцца, што б вы хацелі адказаць і Александру ў тым ліку? Ну, я зараз не буду адпавядаць пра сцэнары, але на мою думку, калі нас намагаюцца ўпэўніць, што не трэба так рабіць, давайце па-іншаму, што вораг
прапануе відавочна, што ён гэтага баіцца, таму і нас намагаюцца з усіх бакоў адмовіць ад нейкіх дзеянняў. Ці просто так гэта робіцца? Не, значыць, умоўна кажучы, у сілавым сцэнар, якога яны баяцца, ёсць некія, як тут сказаць, ёсць нейкая эмоцыя, ёсць нейкая сіла, таму ўсё гэта непросто, калі яны намагаюцца зрабіць усё, толькі каб пра гэта людзі не думалі. Гэта такая моя ўласная думка. Ну вось нават фільм жа ж адмысловы знялі про тое, як вот на чале камандзір вось Павел Шумрэй, за ім усе сотні тысяч полка Каліновскага заходзяць з боку Украіны, там паспалітае рушанне з боку Польшчы і гэтак далей. Ну вот фільм цэлы знялі, ну значит баяцца. Спадар Александр, што адкажаце? Ну, конечно, яны такога сцэнарыя, яны прынцыпова яго баяцца, ён вельмі непрыемны. Мы ж не кажам пра тое, што баяцца яны не баяцца. Конечно, яны пра гэта разважаюць, яны ўлічваюць гэта. Пытанне ў тым, наколькі нешта такое можа ў сённяшніх геапалітычных умовах быць рэалізавана. Мне падаецца, што не. Но ізноў жа мы жывем у вельмі дынамічны час, і сітуацыя можа прынцыпова змяніцца, у тым ліку і пазіцыя Украіны можа прынцыпова змяніцца. На дадзены момант мне падаецца, што Украіна зацікаўлена ў захаванні статуса кво з Лукашэнкам, але гэта сённяшняя сітуацыя, заўтра яна можа быць іншай. Ну вось такое. Так, я уже папярэдзіў і адразу яшчэ раз папярэджу, што Павел Шурмей зараз вось вы бачыце самі, што ён па дарозе, ён у машыне спыніўся, таму доўга гаварыць сёння мы не можам. Коротка такі эфір анонс у нас будзе, сур'ёзная размова, мы дамовіліся, будзе ў панядзелак у студыі Еўрарадыё, таму вось усе пытанні, якіх шмат адразу мне накідалі тут у нашу каментатарскую, як толькі дядька з'явіўся на экране. Я думаю, што мы пакінем на панядзелак, хаця я не ведаю, ці ўвогуле тэму гэтую узнімаць, не ўзнімаць, таму што адразу пачалі пытацца наконт сітуацыі з Верамейчыкам. Але я памятаю, што была абвестка у тэлеграм-канале полка Кастуся Каліновскага пра тое, што вы гэтую сітуацыю не каментуеце. Ввогуле будзем уздымаць гэтую тэму, ці сёння, ці ўжо ў панядзелак, ці вы па-ранейшаму не каментуеце гэтую сітуацыю? Я зраблю один комент зараз, каментар. В Украіне ад усіх залежных робіцца ўсё магчымае, каб як мага хутчэй вырашыць гэтае пытанне. І таму маю надзею, што людзі разумеюць гэта. Зразумела, дзякуй. Так, спадар Александр, калі вы там спяшаецеся, мы і так з вами гадзіну гаварылі, вы можете адключыцца, мы тут працягнем з Паўлам, калі хочаце папрысутнічаць, мы толькі будзем рады вашай кампаніі, але глядзіце самі. Павінен ісці. Тады мы з вами развітваемся, да сустрэчы. Дзякуй вялікі за нашу размову і застаемся з Паўлам Шурмеем, камандзірам полка Кастуся Каліновскага. Спадар Павел, вы зараз у такім туры по краінах, по гарадах. Раскажыце мэты, што прымусіла вас выбрацца ў гэты еўрапейскі, ну, умоўна тур, назовем гэта так? У полку імя Кастуся Каліновскага адбыліся змены, адбываюцца рэформы, і мы жадаем распавесці пра гэта беларусам, дыаспарам Літвы, Польшы. У нас мэты павернуць давер дыаспар, давер фондаў, таксама палепшыць наш рэкруцінг. Таму мы зараз здесь у падарожжы гэтым. Ну, я ведаю, што вы ўжо былі ў Вільні, былі шэраг гарадоў у Польшы праехалі. Сёння, здаецца, давайте зробім такі анонс. Не сёння, заўтра. Заўтра у вас будзе сустрэча ў Гданьску. Так, мы ўсіх запрашаем заўтра на 17-ю гадзіну у Гданьскі на сустрэчу з намі, а таксама у нядзелю на 15-ю гадзіну ў Варшаве.
Усю дакладную інфармацыю можна атрымаць на наших афіцыйных соцсетках, на нашым афіцыйным сайце kalinovsky.org. Вось тут вот яшчэ раз мы дадзім спасылочку на телеграм-канал полка Кастуся Каліновскага. Таким чынам я заклікаю усіх, кому цікава тое, што адбываецца у полку Каліновскага, можа быть не толькі паслухаць, альбо прапанаваць, дапамагчы, долучыцца. Калі ласка, прыходзьце на сустрэчы. Сустрэчы гэтыя пазначаны на телеграм-канале полка Каліновскага, спасылку на які вось уже просто зараз ёсць. І Павел, калі вось па тых сустрэчах, якія ўжо прайшлі, ці вялікая цікавасць, ці шмат людзей прыходзіла, і якія тэмы найперш уздымаліся? Самое галоўнае, што мы зразумелі, что, як кажут, жадаеш рабіць добра, рабі сам. Маю на увазе полк імя Кастуся Каліновскага. Больш паўставалі, калі гэта так магчыма называць, гуманітарныя тэмы. Гэта легалізацыя, рэабілітацыя былых ваяроў полка імя Кастуся Каліновскага, дапамога іх сем'ям, таксама рэабілітацыя і дапамога сем'ям загіблых добраахвотнікаў. Магчыма, гэта галоўныя вынікі пакуль вось тых сустрэч, якія адбыліся. Ну, я бачыў, да прыкладу, відэо і тэкст і фото з вашай сустрэчы ў Вільні, якую вы ладзілі, і падчас этой сустрэчы разам з вами браў ёй удзел былы баец полка Каліновскага, Кусь. Ось, і таксама шмат казалі, ён, дарэчы, быў таксама днямі у нас у эфіры, дзе вось тэма ветэранаў узнімалася. Наколькі сапраўды на сёння тэма ветэранаў гэта балючая тэма? Гэта балючая тэма. І зноў жа ж, гэта нашы былыя ваяры, і калі мы жадаем палепшыць адносіны дыаспоры да нас, палепшыць рэкруцінг, то людзі павінны бачыць, што мы не кідаем сваіх хлопцаў, і гэтую працу не проста трэба аднавіць, яе трэба пабудаваць. Дарэчы, вось на гэтыя сустрэчы палітыкі прыходзілі, я маю на увазе як прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сілаў, так і, можа быць, мясцовыя палітыкі. От у Вільні вы былі, можа быць, літоўскія палітыкі прыходзілі? Скажем так, у Вільні літоўскіх палітыкаў не было, але у Кракаве перад сустрэчай мы былі на канферэнцыі всепольскай па бяспецы, і там да нас была зацікаўленасць, шчыра кажучы, большая зацікаўленасць у людзей у вайсковай форме. Але я думаю, мы пра гэта ўсё паразмаўляем пазней. Ну так, паразмаўляем пазней. Я так разумею, што Павел спяшаецца. Бачыце яшчэ раз, што ўсё ж таки у дарозе едуць на сустрэчу, і мы ў прынцыпе хацелі праанансаваць менавіта як вось две бліжэйшыя сустрэчы. Яшчэ раз нагадаю, што заўтра у суботу гэта такая сустрэча з камандзірам полка Каліновскага будзе ў Гданьску, дзе канкрэтна у колькі, глядзіце, калі ласка, на тэлеграм-канале полка Каліновскага. Спасылачка ёсць у нас. І у нядзелю 1 числа будзе сустрэча у Варшаве о 15 гадзіне. Таксама далучайцеся. Ну і таксама анансуем з Павлом наш вялікі стрым у панядзелак са студыі Еўрарадыё. Давайте тады рыхтаваць пытанні. Ну а Павлу на сёння развітваемся. Добрай дарогі, да сустрэчы. І яшчэ раз далучайцеся да сустрэч, задавайце свае пытанні. Слава Украіне, жыве Беларусь. Жыве вечна, героям слава. До зустрічі.